Было дзіўна бачыць, як яны абодва глядзелі праз вокны маёй машыны. Як дзве выдуманыя істоты, якія жылі і ўпершыню ацэньвалі сусвет вакол сябе. Калі мы прыехалі, то знайшлі тое, што я чакаў там знайсці. Там, на брудным дыванку перад маім пакоем, быў пачак чорных старон. «А, — сказаў доктар, — начная газета». Мы са Стэфані замкнулі доктара ў нашым нумару ў матэлі і селі перад адным з ліхтароў у холе. На яе твары быў нецярплівы, амаль напалоханы выгляд, калі яна чакала, пакуль я разгарну паперу і пачну чытаць яе ўслых. Я быў за тое, каб не чытаць гэта, але ўсё роўна цяпер было позна. Неўзабаве я пашкадаваў аб гэтай ідэі. Я пачаў чытаць Стэфані наступныя радкі.